ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. На ім'я Єсуса нехай схилиться кожне колено, створенню небесних, земних і подземних, бо Пан став послухмяним аж до смерті, смерті крижової. Тому Паном есть Єсус Христос, дзеля хвали Бога Отця. І, брати і сестри, словами гэтай антифони розпочинаємо ту святую мшу у Великую Середу. Апошній день, апошняя святая мша перед початком пасхального тридума. Галоўных дзён на працягу ўсяго літургічнага года, калі мы разважаем над мукай, смерцю і ўваскрасеннем Езуса Христа. На пачатку этой святой мшы прадставім Пану Богу все наши інтэнцыі, наши падзякі і просьбы, з якімі сёння прыходзім да Христа. Падчас гэтай канцэлебраванай святой мшы адзін са святароў будзе маліцца за святой памяці Віктора Безукойця, другую гадавіну пасля яго смерці, і за памерлага Генрыха Безукойця. Другі святар моліцца за святой памяць Александра Блажевіча і ўсіх памерлых сям'і Блажевіч. Просім для памерлых аб радасці вечнага жыцця у валадарстве нябесным. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Святый Боже, Ты послал Сына Своего, каб про смерть на древе крыжа Он вызволил нас под улады ворога роду людского. Мы, слуги Твои, покорно Тебе просим, каб Ты допомог нам досягнуть ласки из мертвых повстання, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живее владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог дав мне мову мудрых, каб я ведаў, як словом патрымаць нясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё. І я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не саромеюся. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто ж захоча спрачацца са мною? Станем разам. Хто мой абвінаваўца? Няхай падыдзе да мяне. Вось Пан Бог дапамагае мне. Хто ж той, хто адсудзіць мяне? Гэта Слова Божае. Почуй мяне, Пане, у своей милосердности. Почуй мяне, Пане, у своей милосердности.
милости. Деля Тебе я терплю зневагу, ганьба твар мой покрыла. Я стал чужим для братов моих, бо рупливость об доме Твоим меня не з'ядає. І зневаги тих, хто Тебе зневажає, упали на мяне. Почуй мяне, Пане, у Своей милосердности. Чакав я спогади, але не было є, і сутешальников, але не знайшов. Яны клали жовтю мою ежу, а коли прагну, поили мяне воцатам. Почуй мяне, Пане, у Своей милосердности. Я буду славить имя Божие, удячным спевом буду звеличивать Его, убачать убогие и устешаться. Я живе сердца тих, хто Бога шукає, бо Пан слухає бідних і не погарджає в'язнями своїми. Почуй мяне, Пане, у Своей милосердности. Хвала Тебе, Владар веков, хвала Тебе, Владар веков. Витай наш Владар, Избавца, Ты один изритовался над нашими грехами. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час один з 12, якого звали Юда Іскаріот, пайшов до першосвятаров і сказав: «Що хочете мені дати, і я видам вам його». Яны визначили йому 30 серебряників. І з того часу ён шукав нагоди видати його. У перший день праснаков прийшли вучні до Єзуса і сказали йому: «Де хочеш, каб ми приготовали тобі з'їсти Пасху?» І он отказал: «Идите в город до певного человека и скажите ему: наставник каже, час мой близкий, у тебе зроблю Пасху з учнями моїми». Вучні учинили так, як загадав їм Єзус, і приготовали Пасху. Коли ж настав вечір, і он узлег за столом з 12, і коли яны ели, сказав: «Сапраўды кажу вам, що один з вас видасть мяне». І вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму один за одним: «Але ж не я, Пане». А ён сказаў у адказ: «Хто опусціў са мною руку ў місу, той видасть мяне. Сапраўды, Сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго, але гора таму чалавеку, які выдае Сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца». Юда, які збіраўся яго выдаць, сказаў у адказ: «Але ж не я, раббі». Езус кажа яму: «Ты сказаў». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Праз Єзуса Христа, які прийшов на землю, каб шукаць згубленых, а грешным даць прабачэнне, узнясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб нёс людзям Божае прабачэнне і надзею новага жыцця. Цябе просім,
Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Бог умацовывал его апостольским служенні. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за християнов, які не виконують своїх релігійних обов'язків, каб вернулися до Христа, бо Ён завсёды чекає їх у святих сакраментах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за невылечна хворих людей, каб їх падтрымлівала надзейнасць мёртвых паўстанні і радасць будучага жыцця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся аб хуткім выздараўленні, таксама аб апецы Маці Божай для Галіны Мікліс і для Віталія Персікова. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, асабліва за святой памяти Віктора Безукойця, другую гадавіну пасля смерти Генрыха Безукойця, таксама за Александра Блажевича і всіх померлых сям'і Блажевич, каб милосердный Бог прыняў іх у сваё небеснае валадарство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу eucharystyczную супольнасць, каб мы, адноўленыя великопостным пакаяннем, жылі згодна з верай, якую вызнаем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты прабачаеш кожнаму, хто шчыра звяртаецца да Цябе. Выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб усе, за каго мы молимся, атрымалі Тваё прабачэнне і ласку. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Крыж збавлення, крыж адзіны, дзе прыбіты быў безвінны, як ягнятка найцішэйшы, наш Збавитель наймілейшы. З дрэва збаўцы кроў сцякае, нашыя грахі змывае. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святэму. Просим Тебе, Пане, прими дары, что мы Тебе складаем, и да поможи нам спостигнуть таемницу муки Твоего Сына, якую згадываем праз удел найсвятейшей ахвяры, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання, дні, калі мы ушановаем перамогу Христа над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутны, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас будзе выдано. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть з мертвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам, Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табі, Божойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світ,
вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты вайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Jezu Chryście, Zbawca miły, jak jawniatka Ty cierpliwy, cierpisz na krzyży muczeni. Заўсе нашы праграшэнні, дык заплач жа чалавеча, грэх твой Пана так скалечыў. Глянь жа, як Бог милосердный. Кайся, грешный и мизерный. Ён сказаў апошня слова, пахіліў на грудзі голаў. Маці, в слёзах замлявае. У жальбе з плачу ледзь жывая. Загрымела навакола, ды зямля аж раскалолась. Гэты цуд усівожа, сотнік, кажа ён сын Божий. Потым бок яго прабілі, кроў з вадой адтуль пралілі. Амінь. Молимся. Всемогутный Боже, Отцу и сердце наше, я уверы, что пращасовую смерть Твоего Сына, про якую сведчить гэтая святая ахвяра, Ты дал нам удел житті вечным праз Христа Пана нашего. Дякую всім за супольную молитву падчас гэтай святой мшы. Хто яшчэ цяпер будзе прыступаць да песні жальбы, будзе магчымасць прыступіць да святой камуніі, як споведь скончыцца. Таму запрашаем застацца, не спяшацца. Заўтра, Вялікі чацвер, распачынаем святы пасхальны трыдум. З раніцы святой мшы ў касцёле не будзе. Запрашаем усіх вечарам на святую мшу 19 гадзін, мшу вячэры Пана. Я ўжо казаў на пачалоўныя 3 дні на працягу усяго касцёльнага літургічнага года. Заўтра мы ўспамінаем апошнюю вячэру, якую здзейсніў Езус Хрыстус са сваімі апосталамі і ўстанавіў 2 вельмі важныя сакраменты. Сакрамент Эўхарыстыі,
у якім Ён сам застаўся з намі пад постацю хлеба і віна і сакрамент святарства. Асабліва дзякуем гэты дзень Езусу Христу за гэтыя два сакраменты. Таму запрашаем заўтра прыбыць таксама у касцёл на святую імшу вечарам у 19 гадзін і захочваем, каб быць на працягу гэтых 3 дзён разам з Езусам Христом, перажываць яго апошнія дні, які Ён пражыў на гэтым свеце. Заўтра пасля святой імшы вечарам найсвяцейшы сакрамент Езус Христос будзе перанесены ў бочную, туды да бочнага алтара, там, дзе зроблена цямніца, і там будзе знаходзіцца на працягу ўсяго дня ў пятніцу, таму таксама ў пятніцу будзем праз увесь дзень прыйсці сюды, каб быць разам з Езусам Христом, памаліцца і падараваць яго ў цямніцы. Вялікую пятніцу таксама раніцай пятніцу няма. Вечарам у 19 гадзін будзе літургія мукі Пана, якая складаецца з літургіі слова, адарацыі крыжа і святой камуніі, а перад літургіяй мукі Пана ў 18 гадзін усіх запрашаем на супольны крыжовы. У суботу, дзень цішыні ў касцёле, калі мы схіляем нашыя калені перад гробам Езуса Хрыста, запрашаем таксама да адарацыі, якая будзе працягвацца на працягу ўсяго дня, і таксама, як традыцыйна, у Вялікую суботу на працягу ўсяго дня, кожную раніцы і да 19 будзе асвячэнне велікодных страваў, але асаблівым чынам запрашаем вечарам у суботу на 8 гадзін вечара, 20:00, калі распачнем пасхальную вігілію, галоўную урачыстасць, галоўную, можна так сказаць, святую імшу на працягу ўсяго года. Запрашаем, каб прыйсці, удзельнічаць у гэтай такой разбудаванай літургіі, падчас якой мы будзем аднаўляць абяцанні нашага, просім узяць пабыць разам з Езусам Христом. Цяпер будзе найсвяцейшага сакраменту і набажэнства песні жальбы. Пан з вамі. З Духом Твоим. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Трывай. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейшая Остия, веди нас до небесных брам, тревожить муцы нас ворожья, пусть поможи нас, дай силу нам, веселый, що минув їх час веселый, крышатся со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою стримає, целый свет не выконает, целый свет не выконает. Грех мой перед тобою, смый яго святой кров'ю, смый яго святой кров'ю. У бездонні мукав Пана, я з провин своих повстану, я з провин своих повстану.
крыжовый шлях и смерть Иисуса на крыжи. И взяли Иисуса, несучи свой крыж, и он вышел на место, якое называлось местом черепа, по-габрейску Голгота. Там укрыжавали его, а з ім двух інших, з одного і з другого боку, а посередині Єсуса. Нявинний і справедливий, сярод злодеїв і злочинців. За що ж Єсус з Назарета був присуджений до ганебної смерті? У Євангелії читаємо: Пілат же зробив надпис вини і змістив на крижі. Було ж написано: Єсус Назаранин, король юдейский. Подобно и сегодня. Кожный, кто публично признается, что является учнем Иисуса, подвергается переследу, игноруется, а часом нават и забивается. Християне у теперашний час складають самую великую групу людей, якія переследуються. Вядома, гэта робяць у імя дэмакратыі, свабоды рэлігіі, сумлення і веры, а перш за ўсё у імя так званай паліткарэктнасці, а дакладней ідэалагічнай карэктнасці, у яе надзвычай неталерантнай форме, якая выключае ўсе іншыя погляды і меркаванні, асабліва тыя, якія прэзентуюць і абараняюць асноўныя каштоўнасці, такія як Бог, рэлігія, шлюб паміж мужчынамі і жанчынай або сям'я. Аднак не ўсе пакінулі свайго пана і настаўніка. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Сёння мы асаблівым чынам дзякуем Езусу за тое, што Ён даў нам Марыю, сваю любімую маці, як нашу маці. Яна, верная свайму сыну ад Бэтлеемскай пячоры да Галготы, заўсёды і з намі, як маці, якая гатовая нястомна нам дапамагаць. Езус сказаў: «Здзейснілася», і, схіліўшы галаву, аддаў духа. Шлях мукі тваёй, Хрысце, вядзе праз цэнтр майго сэрца. Гэта гісторыя твайго часу і майго сённяшняга дня. Ты збаўляеш нас разам і кожнага паасобку. На тваім крыжовым шляху столькі ж слядоў, колькі людскіх сэрцаў. А дзе ты, Хрысце, ува мне, у гэтым канкрэтным следзе тваёй мукі? З дапамогай Божай ласкі пачынаем разважанне над мукаю нашага Пана Езуса Хрыста. У гэтай апошняй частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад хвіліны ўкаранавання ажно да цяжкага скону на крыжы. Усе цярпенні, кпіны і крыўды, якія ён зносіў. Ахвяруем за грэшнікаў, каб збаўца абудзіў іхнія заблуканыя сэрцы і натхніў іх да пакаяння і жыцця ў праўдзе. А таксама будзем маліцца за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы, каб літасцівы Езус пагасіў сваёй крывёю агонь іхніх мукаў. Будзем таксама прасіць Пана, каб Ён і нам у хвіліну нашай смерці даў ласку скрухі за грахі і дапамог вытрываць у надзеі да апошняй хвіліны жыцця на гэтым свеце. Жорсткае сэрца, ты яшчэ не плачаш, ці ж мукаў Пана страшных ты не бачыш. Езус твой любы увесь крывёй сцякае, сіл больш не мае. Нас полюбивши, сышел Иисус с неба. Ты вось на плечи крыж приймає з древа.
Подымён кленчить, млеє встать не можа, добрый наш Божа. На крыш кладется, тихо терпеть муки, твикни быть жало, пробивая руки. А над землею збавцу крышу сносить, небо голосить. Древо святое, дай нам збавцы тела, кап на тебе уже более не висела. Мы поховаем Пана в сумным гробе, с плачем жалобе. Езу мой Пане, прагну покаяния, прагну знать и грехов дарования. Наши провины змыем мы слезами, жалься над нами. Богу навеки, хай же буде хвала, за все зняваги, их сустрел немало. За нас терпел он, Бога Сына Дины, збавца невинный. Езу, На суде у Пилата с лиходеями был поравнанный. Езу, милый Пане, Езу, на Голготе жахливой, Ты смерть принял празу крыжование. Езу, милый Пане, Иисус, крыжам тяжкими шел Ты, нес на гору сих грехов дарование. Езу, милый Пане, Иисус, на крыжа на Голготе, был Ты прибитый тупыми цвиками. Езу, милый Пане, Иисус, со злочинцами разом, Ты принародно был покараний. Езу, милый Пане, Иисус, кпины стеки жаўнера, болю змацняли пякли Твои раны. Езу, милый Пане, Иисус, на крыже литостива, злодею ласку Ты дал поєднання. Езу, милый Пане, Иисус, поцад жовтю змяшаны, дали Тобі пить хвилину канання. Езу, милый Пане, Иисус, Ты знес
смаўкліва пакуты, а ты не чулі твайго наракання. Єсу, милий Пане, на крижі мой любий син, на крижі мой любий син. О, Мария, боль твой лютый, под крыжом твоей покуты. Я хочу делить с тобой, я хочу делить с тобой. Авось канає мой синочок, закриває ён вже очі, я канаю разом з ним, я канаю разом з ним. Маці страшною бядою поділися ти со мною, дай мне спознать твой боль, дай мне спознать твой боль. Ох, не чую сина мови, ён схилив на груді голов. Я на світі одна, я на світі вже одна. О, Мария, муки Пана, криж покуты, боли раны, буду в сердце я носить, буду в сердце я носить. Ты за нас терпела драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпел драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпел драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Эти величный сакрамент ушануймо щиро все, тратить муд старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, світло віри принясе. Богу вечному Тройці, православлені хвала, і Отцю
Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покину нам успомин своей молки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсюди отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай будет вечно Иисусу честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу честь и
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.